Усё магло б быць добра ў нашай краіне і ў кожнага з нас, але неяк не шанціць. Хто, як чорны кот, пераходзіць нам дарогу, распавядзе Вольга Старасціна. Няма таго, што раньш было. Раней пасля прыезду Лукашэнкі заставаліся адрамантаваныя фермы, а цяпер крымінальныя справы. Значит, возбудите уголовное дело от механизатора до председателя исполкома. І завялі 15 крымінальных справаў, а яшчэ далі сотні штрафаў і дысцыплінарных пакаранняў. Невядома, хто больш нагадзіў людзям – каровы ці кіраўнік краіны. Всех под нож. У любым выпадку пацярпелі ўсе, нават чыноўнікі, якім давялося цягам 2 месяцаў не паперы перакладаць, а дзяржкантроль гною праводзіць. Можа, у сувязі з цяперашнімі задачамі, якія стаяць перад камітэтам дзяржкантролю, яго і перамінаваць варта. КГК. Расшифровка теперь приобретает иной смысл. Вообще приобретает смысл. За такую працу камітэтчыкі і медаль заслужылі. Сотни, если не тысячи, высокооплачиваемых дармоедов из госконтроля, накупленных за бюджетные средства автомобилях, путешествовали по нашей стране в поисках говна на фермах. И таки нашли его аж 1300 фактов. Если на протяжении последних 25 лет о занавоженности колхозных ферм у нас знали все, кому не лень, то тогда зачем нам нужен такой госконтроль, который узнал об этой занавоженности только сейчас? А самое главное, зачем нам нужен Лукашенко, этот крепкий аграрий, который за четверть века вбухал в наше сельское хозяйство десятки миллиардов долларов бюджетных средств, но проблему занавоженности ферм так и не смог решить. Бо у Александра Рыгоровича незвычайны спосаб развязання праблемаў. Спачатку ён іх сам стварае, а потым вырашае. Гэтак на рашэнне Лукашэнкі спачатку знеслі будынак Белэкспа, пляцоўку аддалі арабскаму інвестару. А цяпер Лукашенко ставіць задачу пабудаваць з бюджэтных сродкаў новы выставачны цэнтр. Надо сделать просто и красиво, добротно, качественно. Прыгожа і дабротна, бо не для сваёй моладзі, а перадусім для гасцей еўрапейскіх гульняў пабудавалі ў сталіцы студэнцкую вёску. Імпрэзу яшчэ не правялі, а ўжо на большее замахнуліся. Может, пора замахнуться на чемпионат Европы или мира по футболу, или Олимпийские игры? С большим удовольствием. У нас есть один минус. У нас нет еще одного национального стадиона. Адно толькі пытанне паўстае. Чаму ў нас бюджэт не такі грандыёзны, як пражэкты ўладаў? Вольга Старасціна, суб'ектыў, Белсат. Вось да еўрапейскіх гульняў вельмі шмат будуць рабіць і ўжо робяць. А ці зробяць вось такія камеры прывабныя, такія ў ІВС, як... Я думаю, што пасля гэтага матэрыялу то трэба ўжо на лётнішчы ўсім турыстам раздаваць гумавыя боты. Ну, прынамсі так, бо справа ў тым, што расейцаў уже нядаўна затрымалі за фота вось з гэтым гарадавым. І расейцы гэтыя кажуць, што ў Менск гатовыя вяртацца, але ў менскія камеры не надта. Ну вось, таму трэба, напэўна, неяк палепшыць гэтыя камеры, таму што, напэўна, нічога тут не зменіцца з гэтым помнікам. Тым часам сёння МУС зрабіў такую ж заяву, як год таму. Мы заподлинныя, они не пройдут. Сёння дзень барацьбы з гомафобіяй і над амбасадай... Міністр Шуневіч змагаецца. Міністр Шуневіч змагаецца. Вось што дзіўна, як ён змагаецца і ў той жа час так вельмі любіць гэты помнік гардавому. Вось Олег Мініч зрабіў такі калаж. Ну гэта проста сапраўдны жалезны мужик. Сапраўдны жалезны мужик. Як і Лукашенко, так? Бо людзі заўсёды ўладу крытыкавалі і будуць крытыкаваць, але гэта не крытычна. Жалезна. Жарт такі ад Александра Лукашэнкі. Крытычна, бо крытычна у Александра Лукашэнкі таксама ёсць крытычныя дні. Гэта, напэўна, калі пратэсты. Вось пратэсты гэта сапраўды крытычна, і таму прыдумалі сістэму такую спецыяльную на вайсковай выставе. Вось нядаўна паказалі такі комплекс, які адмыслова для разгону гэтых пратэстаў. Абарончая такая
хмара ад пратэстаў, можна гэта бачыць, абароніць усіх, расчысціць, разгоніць адразу. А вось дзіўна, калі 83% падтрымлівае і тут такая машына Ну, з'яўляецца. але небяспечныя вельмі тыя 17, якія не падтрымліваюць. Ну, вельмі моцная. І яшчэ вось такі аддзел бы пасаваў міліцыі нашай, аддзел падаўлення восстання машын. Справа ў тым, што ну, мы ж IT-краіна, як памятаем, і ну, як бы, ну, трэба за сучаснасцю ісці. Мне цікава, што за гэтай шыльдай, за гэтымі дзвярыма хаваецца. О, вось гэта цікава. Тым часам мы пераносімся ў іншы горад Беларусі, у Берасце. Там улады ўвесь час забараняюць пратэсты. І вось мы зрабілі такі матэрыял «1001 прычына забараніць пратэст у Берасці». Чаго могуць баяцца ўлады, якіх афіцыйна падтрымлівае больш як 80% насельніцтва? Як бы гэта парадаксальна не гучала, але пратэстаў. Толькі ў траўні берасцейскія ўлады забаранілі ажно 16 мітынгаў супраць патэнцыйна шкоднага акумулятарнага завода. У фармальных падставах для адхілення заявак крэатыву не бракавала. Мітынг 12 траўня забаранілі, бо ў гэты час у парку будуць ганяць кляшчоў. Што праўда, у адрозненне ад кляшчоў, тых, хто іх павінен быў ганяць, мясцовыя жыхары не сустрэлі. Нет, не встречали. А може яких працівників бачили, які? Нет, не видела никого. Не видела таких. Нет, табличек не было точно. Травят клещей. Ну, заходил со стороны диагонали, нет, ничего не заметил. Только что клещи, осторожно клещи и все, а больше ничего нет. Если будет завод, то сдохнут клещи от этого. Шутка, конечно, но... Не маюць межаў і фантазіі сталічных чыноўнікаў. Менгарвыканкам адхіліў заяўку ад руху «Маці 328» на правядзенне ў кіеўскім скверы мітынгу за дэкрыміналізацыю і рэформу антынаркотычнага артыкула крымінальнага кодексу. Нам патэлефанавалі з Менгарвыканкаму і сказалі, што няправільна аформленая заяўка. Мы напісалі, што хочам правесці мітынг у кіеўскім скверы. А трэба было так, як на сайце Менгарвыканкаму напісана. На пляцоўцы каля фантану, размешчанага ў кіеўскім скверы. Вось вам і выраз «не фантан» зайграў новымі фарбамі. Аднак не толькі адной бюракратыі ўлады спрабуюць задушыць пратэсты. Народабельскага актывіста ды блогера Андрэя Павука вырашылі ціснуць сапраўды унікальнымі захадамі. Ад ягонага імя мініруюць то выканкамы, то суды. По факту минирования здания. Суда города Мозыря. Здания 05/2019 года. Уже суда? Да. Чаму ў IT-краіне нельга хутка вызначыць тэлефоннага тэрарыста, задаецца пытаннем блогер. Значит, не заинтересованы. Так вот, если действительно в этом как-то замешана милиция, то полная деградация. Полная деградация, просто нечем заняться ребятам. За что мы платим им зарплату? За Беларусь для народу. Што праўда, дапамагаць збіраць сродкі на добрую справу ўсім народам не выпадае. Платформа «Мола-Мола» заблакавала збор грошай на пагашэнне вялізнага штрафу, які прысудзілі блогеру Сергею Пятрухіну. Такая дзейнасць можа быць расцэненая як спроба ўхілення вінаватай асобай ад прызначанага пакарання. Ад пакарання не сыдзе ніхто, прычым не толькі ў нас. У Казахстане затрымлівалі хлопца за белы плакат. Маразм крепчал, что дорожная патрульная полиция приходит ко мне и смотрите, что делать. Какие незаконные? Я просто стою. Одиночный пикет запрещены. Аднак новае для Казахстану гэта ўсяго толькі добра забытае старое для Беларусі. 2 гады таму ў нашай краіне прайшлі гэтак званыя папяровыя пратэсты з даволі чаканым вынікам. Вы не представили. А чему вы зараз идете? Ну, человек вот меня ведет под руку, видишь? Вы его затрымали? Хіба што толькі ў Беларусі, у адрозненне ад Казахстану, флэшмобаў салідарнасці з затрыманымі не было. Тым часам сенсацыя мясцовага ўзроўню. Вось у адным з гарадоў Беларусі знайшлі сімволіку фантастычнай краіны Беларусія. Вось калі прыгледзецца, то герб зусім не такі, як павінен быць афіцыйны, а на правым здымку і сцяг не такі. Дарэчы, перагорнуты сцяг – гэта ж сімвал такога, што ўсё кепска ў краіне. А вось бел-чырвона-белы сцяг… Дурны знак гэта ўсё. Бел-чырвона-белы сцяг? Вось тое, што мы бачым цяпер на карцінцы. Я хацеў проста сказаць, што бел-чырвона-белы сцяг, як ні круці, ён будзе
наш. А вось наступны загаловак навіны вось апісвае просто ўсю сітуацыю, якая існуе ў Беларусі. Вось больш за 150 асобаў у Хотімскім райпо працавалі ў дні адпачынку пад пагрозаю звальнення больш за год. І толькі адзін працаўнік паскардзіўся. Ніхто не любіць скардзіцца, усе любяць проста працаваць. 1 на 150, то бок это атрымліваецца, калі 100 чалавек з 1,5 мільёна прыкладна ў нас. Можна забаўляцца ў матэматыку, канешне, але можа... Тыя самыя 17%, напэўна, не? Вось, тых самых незадаволеных. Інтэрнэт абмяркоўваў на гэтым тыдні вось што. Яму Еўрабачанне ж прайшло, хаця я не глядзеў, напэўна, большасць не глядзела. Ідзея, яшчэ заўтра мае шанец паглядзець фінал. Але іх зацікавіла вось што. Яму 14, ёй 16. І там нейкія пытанні ўзніклі. Можа, і ён заўтра будзе на Еўрабачанні? Па-першае, чаму Мікалай сапраўды не ідзе на Еўрабачанне? Ён жа ва ўсіх сферах развітая асоба. А па-другое... Заўтра фінал, усё магчыма. Так, будзеш глядзець фінал? Ну, калі там з'явіцца такая персона, то абавязкова. А табе больш падабаецца Зена ці Мікалай? Мне падабаецца той, хто злева ад Мікалая. Злева ад... Цікава. Па Менску пройдзе парад на чале з казлом. Гэта не той казёл, пра якога ты падумаў? То бок гэта не той, пра каго казаў Александр Лукашенко... Гэта не Барозу. Не, гэта не той і не сам Александр Лукашенко. Гэта 25 траўня актывісты БРСМ на чале з казлом Малыш пройдуць калонай з конніцай па Менску. Што там будзе цікава, паназіраем, можа, пакажам. Парад казлоў ці казла? Ну, паглядзім. Галоўнае, каб нікаго не абразіць. І апошні здымак, гэта вось такое мыла з'явілася нядаўна на выставе народных майстраў у палацы спорту. Хочам папярэдзіць спадарства за мылам не нахіляцца. Вось Александра на мыла хтосьці казаў. Вось, калі ласка. Цікава, для якіх частак цела. Гэта можа быць першае ў гісторыі негігіенічнае мыла. Але вельмі слізкая, напэўна, і вымые нават усе грахі, не толькі бруд. Ну, думаю, так. У гэтыя хвіліны таксама ты ведаеш, што адбываецца ў Варшаве канцэрт Ляпіса. Штосьці чуў такое? Я не магу казаць, каго адбываецца канцэрт, бо менеджер сказаў нам, што мы не можам на Белсаце казаць пра гэты гурт. Не казаць пра гэта. Да гэта ж вядомы гурт, ён на адной сцэне са Светланай Лабадой, вельмі вядомай расійскай спявачкай выступаў. Вось ён па гэтаму і стаў вядомы. Пасля гэтага выступу па гэтаму Варшаву запрасілі, напэўна. Нельга ўвогуле згадваць? Нельга ўвогуле, бо калі будзем узгадваць на Белсаце, з выступамі ў Беларусі ў іх могуць быць праблемы. Это так сказалі менеджеры? Ну, мы не можам казаць, паэтаму мы не кажам. Але мне ўзгадваецца фраза з песні выканаўцы з гэтага гурта, які казаў: «Мои старые песни загонят меня в гроб, я не рок-звезда, я попсовый жлоб». Я не ведаю, калі гэтай логіцы следваць, то і можна забараняць жыхароў Беларусі, якія глядзяць Белсат таксама. Тут я думаю, што калі пайсці гэтым шляхам, то тады трэба забараніць і Владзіміра Макея, бо ён дае інтэрв'ю Белсату. Таксама Лідзія Ярмошына больш не зможа рыхтавацца да выбараў. Я не ведаю, што мы будзем рабіць з гэтым. Але гэта ўсё чуткі, таму працягвайце глядзець Белсат. Не будзем гаварыць пра гэты гурт, бо нам забаронена пра яго казаць. Сергей Пацасон, нехта і яшчэ штосьці у цябе сексістоўскае абсалютна ў гэты дзень барацьбы з гамафобіяй. Давай. Магчыма, а можа проста палітычнае, бо суседняя Літва ў адрозненне ад Беларусі абірае прэзідэнта, прычым лідаруе вельмі нетыповая кандыдатка і ўвогуле ўсе цікавосткі ад Ганны Русінавай з Вільні. Літва абірае прэзідэнтку, якая танчыць пад металіку. Что я люблю металлику. У цэлым рок-музыка моя любимая, але я таксама адчуваю вялікую павагу да класічнай музыкі, поп-музыкі. Я магу слухаць шмат выканаўцаў і шмат груп, але калі я магу выбраць, больш верагодна я выберу нейкую рок-групу. Адна з іх маіх любімых груп «Океан Эльзы» з Украіны. І я вельмі люблю, я нават вывучала некаторыя украінскія словы для гэтага, каб я магла спяваць разам з маёй любімай групай. Не ўсім даспадобы прыйшоўся танец, а асабліва жэсты.
Я думаю, гэта зусім дзіўна. Я маю на ўвазе тыя, хто слухае рок, хто ўдзельнічае ў рок-канцэртах і нейкім чынам знаёмы з культурай і ведае, што гэта значыць. Натуральна, гэта значыць, мы крутыя. Але такія жэсты выкарыстоўваюць і іншыя вядомыя асобы. Мае сучасны погляд на іншыя праблемы. У дачыненні лёгкіх наркотыкаў, я думаю, што трэба крымінальную адказнасць замяніць адміністратыўнай. А таксама выказалася за легалізацыю партнёрства. Бо шмат людзей жыве разам, маюць супольныя інтарэсы, праблемы, і трэба стварыць умовы для іх вырашэння. Гэта таксама датычыць гомасексуалаў. Не бачу ніякай розніцы. Почему в Литве постоянно выбирают президентов женщин? Мы из белорусского телевидения выяснили. Без понятия. Нет, серьезно. У меня такой же вопрос, кстати говоря. В Литве любят выбирать женщин в президенты. В Литве любят женщину выбирать президенты. Я не знаю, кто там любит. Я думаю, что это трагедия. Калі было 9 кандидатаў, 8 мужчин и 1 жанчына, трэба было даць магчымасць выказацца жанчыне. А зараз засталося 2 кандидата, то магчыма прагаласаваць і за мужчыну. А почему в Литве любят выбирать женщин в президенты? Я не выбираю ее. А вообще? Я против нее. А вообще любят выбирать, почему, как вы считаете? Потому что, ну, знаете, это видим, потому что такая уже как бы традиция. Раньше был президент, сейчас президент. Но это не мой президент. Лічу, павінна быць роўнапраўе полаў. Калі ва ўрадзе няма жанчын, то хоць бы прэзідэнтам павінна быць жанчына. Ну і вынікі прэзідэнцкіх выбараў у Літве. Розніца паміж кандыдатамі склала 0,18%. Будзе другі тур з закручанай інтрыгай. Толькі не здзіўляйцеся, калі ў наступным годзе ўбачыце прэзідэнта Літвы на канцэрце Металікі. Ганна Русінова, Суб'ектыў, Белсат.